Пливе колядний світлий сум, пливе од елки гожа убраной, от свечки у храме посвяченной, пливе колядный светлый сум. Узлет души о всех прозристости и незвичайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучение. Узлет души о всех прозристости и незвичайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучение. Светлее святостью душа, светлее Божьим народжением, постом, молитвой и терпением, светлее святостью душа. Узлет души о всех прозристости и незвичайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучение. Узлет души о всех прозристости и незвичайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучение. Ты наярчайшая між зор, святи нам зорко Вифлеема, и покажи нам шлях до неба. Ты наярчайшая між зор, узлет души о всех прозристости и незвичайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучение. Божая тайна, тихая стайня, выгляд яєць
цудовный, хлопчик маленький в бедной стаенце, Богу самому рони. Над им анёлы и гурт веселый, их волосы, як солнце, белые шаты зяют искрятся под золотой веселкой. Что за здарение от захопления, наваты небо светлее, мудрости мудрость, светлости светлость у человечем теле. Бедные люди, голод их студить, бегли на пана глянуть, мають натхнение, верить в збавление, миру и любови прагнуть. Долго чекали, тяжко вздыхали, глянув на нас Бог з неба. Пекло замкнуто, а у им покута, слово про моє тело. Простые люди, Бог з вами буде, скончився час недолі. Нам дасть он небо, що ж болей треба, мир людям доброї волі. Зорка Бетлеємська над землею зяє, радостную вестку людям обвящає. Не спи, обудися, Христос народился, з неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, з неба радость промянится, будем веселиться. Промень Божьей ласки на землю пролился, каб тебе дать счастье, збавца народился. Не спи, обудися, Христос народился, з неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, з неба радость промянится, будем
будем веселиться. Встань же, не спозднися, привітать дитятка, до життя очнися, Беларусе, братка. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня мы у костёля обходим свято святой сям'ї. Прославляем Єзуса, Марію і Юзефа як сям'ю. Углядаємося у їх як у приклад і узор сапраўднай християнской сям'ї, у якой пануе любов, у якой заўсёды прысутны Бог. Прагнем таксама молиться за наши сем'і, каб Бог дапамагаў нам будаваць іх на узор і прыклад святой сям'і. Менавіта сем'і поўныя любові і сем'і, у якіх заўсёды ёсць месца для Бога. Сёння таксама патранальнае свята наших сясцёр. Мы прагнем таксама сёння іх ахінуць сваёй малітваю, і гэтая святая імша. У іх інтэнцыі будзем маліцца за іх і прасіць, каб Пан Бог благословіў іх, каб благословіў ўсё іх зграмadzэнне, каб таксама яны праз сваё служэнне Богу і людзям крочылі заўсёды з радасцю праз жыццё, і гэтае служэнне прыносіла таксама багаты духоўны плён. На пачатку перапросім Пана Бога за усе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный,
Айца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прийми моління наше, які сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молімся. Боже, Ти дав нам святую сям'ю як приклад. Учені просим, каб мы, злучанные взаимной любовью, наследовали яе цноты ў наших сем'ях і праз гэта дасягнули вечнай радасці ў Твоим небесным доме. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги мудрости Сираха. Пан узвысіў Айца перад дзецьмі і маці, даў уладу над сынамі. Хто шануе Айца, той чыніць уміласціўленне за грахі, а хто шануе маці сваю, той быццам скарбы збірае. Хто шануе Айца, той будзе цешыцца дзяцьмі, і ў дзень малітвы сваёй будзе пачуты. Хто шануе Айца, будзе доўга жыць, а хто паслухмяны Пану, той будзе пацеха для маці сваёй. Дзіця падтрымлівае Айца свайго ў старасці, а не засмучае яго ў жыцці ягоным. Калі нават пакіне яго розум, будзь паблажлівым і не пагарджай ім. Будучы ў паўнаце сваёй сілы, боїться Пана, ходить ягонними шляхами. Плен праці рук своїх будеш споживать, будеш щасливий, добра тобі буде. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Жонка твоя, як урожайная виноградная лоза, у тенях дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки, вокруг стола твоего. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Вось так буде благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сіону, і убачиш добробит Єрусалема во всі дні життя свого. Щасливий кожний, хто боїться Пана. У одним тілі, і будьте удячними. Слово Христа няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце, з усёй мудрасцю навучайце і наставляйце адно аднаго псальмамі, гімнамі і духоўнымі песнямі, з удзячнасцю спяваючы ў сэрцах вашых Богу. І ўсё, што вы не рабілі словам ці ўчынкам, усё рабіце ў імя Пана Езуса,
дзякуючы праз яго Богу Айцу. Жонкі, падпарадкоўвайцеся мужам вашым, як належыць у Пану. Мужы, кахайце жонак і не будьце суровымі да іх. Дзеці, будьце паслухмянымі бацькам вашым ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. Айцы, не раздражняйце дзяцей вашых, каб яны не падалі духам. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Нехай володарить у серцях ваших спокой Христовий. Слово Христа нехай живе у вас во усій повноті. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Калі мудрацы адышлі, вось анёл Пана з'явіўся Юзафу ў сне і сказаў: «Устань, возьми дзіця і маці яго і уцякай у Егіпет. І будзь там, пакуль не скажу табе, бо Ірад будзе шукаць дзіця, каб загубіць яго». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго ноччу і пайшоў у Егіпет. І быў там да смерці Ірада. Так збылося сказанае Панам праз прарока: «З Егіпту паклікаў я сына майго». А калі Ірад памёр, вось анёл Пана з'явіўся ў сне Юзафу ў Егіпце і сказаў: «Устань, возьми дзіця і маці яго, ды ідзі ў зямлю Ізраіля, бо памерлі тыя, хто хацеў забіць дзіця». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго і прыйшоў у зямлю Ізраіля. Але пачуўшы, што ў Юдэі валадарыць Архілай замест бацькі свайго Ірада, пабаяўся ісці туды. І, атрымаўшы ў сне наказ, пайшоў у галілейскую зямлю. Прыйшоўшы, пасяліўся ў горадзе, які называецца Назарэт, каб збылося сказанае прарокамі, што ён будзе названы Назаранінам. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Добрай нядзелі, сябры. Сёння ў касцёле асаблівы дзень, бо мы ўшаноўваем святую сям'ю з Назарэта. А менавіта маленькага Езуса, Юзафа і Марыю. І чытанні, якія мы цяпер услышалі з вамі, гэта, можна сказаць, такі даведнік па сямейным жыцці, па сямейным шчасці ад Бога. Першае чытанне з кнігі Сіраха вельмі простае і мудрае. Шанаваць бацькоў – гэта скарб. Хто паважае бацькоў, бацьку і маці, таго жыццё будзе доўгім і паспяховым. А калі бацькі пастарэюць, трэба мець да іх асаблівую цярплівасць, не крыўдзіць іх словам, а дапамагаць. Божае благаслаўленне прыходзіць у дом праз павагу да старэйшых. Другое чытанне з ліста да Каласянаў. Гэта ўжо практычная парада ад апостала Паўла для кожнага дома. І ён просіць нас апранаць на сябе як вопратку міласэрнасць, дабрату,
пакору, цярплівасць. А потым ён кажа проста і зразумела: мужы і жонкі, любіце адзін аднаго. Жонкі, паважайце мужа, а мужы, будьце да жонкі ласкавымі і не будьце грубымі. Дзеці, слухайцеся бацькоў, бо гэта Богу даспадобы. Бацькі, не злуйцеся і не абіжайце сваіх дзяцей, каб яны не страцілі дух, а выхоўвайце іх з любоўю і вучыце іх дабру. Евангелие ад Мацвея – гэта ўжо праўдзівая гісторыя з жыцця святой сям'і. Калі Езус быў яшчэ немаўляткам, на іх навалілася вялікая небяспека. Злы цар Ірад захацеў яго знішчыць. І вось у сне да Юзафа прыходзіць анёл і кажа: «Устань, вазьмі дзіцятка і маці яго і ўцякай у Егіпет». І Юзаф не цягнуў, не разважаў. Ён устаў ноччу і зрабіў так, як сказаў анёл. Ён, як добры муж і отец, абараніў сваю сям'ю, адвёў яе ў бяспеку. Потым, калі небяспека мінула, Бог зноў вярнуў іх дадому. Таму сям'я – гэта аховішча. Як Егіпет стаў аховішчам для Езуса, так і наш дом павінен быць месцам, дзе кожны і дзіця, і старэйшы адчувае сябе ў бяспецы, дзе няма крыку, злосці і пагроз, а ёсць разуменне і абарона. Айцец – гэта апякун. Святы Юзаф – гэта вялікі ўзор для ўсіх бацькоў. Ён не гаварыў шмат, але ён слухаў Бога і дзейнічаў. Яго сіла была не ў крыках і загадах, а ў адказнасці, ласкавасці і рашучасці. Ён быў слупом, на якім трымалася сям'я. Бог – гэта гаспадар сям'і. Гэтая сям'я жыла не паводле сваіх планаў, а паводле Божага кіраўніцтва. Яны верылі нават, калі не разумелі. У нашым жыцці таксама бываюць нечаканыя праблемы. Страцім работу, хварэем. Вось тут і трэба, як Юзаф, слухаць Божы голас у малітве і, як Марыя, давяраць, нават калі страшна. Бог бачыць усё і ніколі не пакіне тых, хто яму давярае. Іх сям'я была святой, але недасканалай. Яны жылі вельмі проста і сутыкаліся з сапраўднымі цяжкасцямі. Уцёкі ў чужыню, беднасць, жыццё сярод незнаёмых людзей. Яны былі святымі не таму, што не мелі праблем, а таму, што праходзілі праз іх разам, з любоўю і верай. І ў гэтым надзея для нас усіх. Наша сям'я можа быць святой не таму, што мы ідэальныя, а таму, што мы прабачаем, дапамагаем, трымаемся разам у цяжкія хвіліны. І коротка кажучы, сябры, сённяшняе свята кажа, што няма большага дару ад Бога, чым добрая сям'я. А добрая яна тады, калі мы вучымся адзін ад аднаго. Дзеці слухаюцца і паважаюць. Бацькі любяць і кіруюць з мудрасцю, а ўсе разам давяраюць Богу. Няхай святая сям'я Езуса, Марыі і Юзаф дапамагае кожнай нашай сям'і быць крыніцай міру, любові і радасці. Амин.
Дорогие браты и сестры, у сённяшняе свята ёсць такая каталіцкая традыцыя аднаўлення сужанскіх абяцанняў. Таму што мы сёння молімся за сем'і, а сем'і ствараюцца, праўда, ў момант сужанства, калі двое людзей прыходзяць да алтара, каб скласці нейкія абяцанні адзін аднаму. Ці памятаеце, што вы там складалі у той момант, як шлюб бралі? Памятаеце ці не? А можа, не ўсе. Ці ёсць у нас сёння тыя, хто прыйшоў да касцёла сем'ямі? Муж і жонка. Ёсць такія ці не? Падымайце рукі. Падымайце, падымайце. О, мае даражэнькія, хто ёсць муж і жонка, калі ласка, выйдзіце сюды, пасярэдзіне касцёла. Можаце так адзін за адным стаць. Выходзьце, выходзьце. Выходзьце, станоўцеся каля сваіх жонак, каля сваіх мужоў. Можаце ў праходзе, можаце бліжэй да алтара. Ведаеце, што будзем рабіць? Аднаўляць сужанскія абяцанні. Каб яшчэ раз прыпомніць і аднавіць гэты вельмі важны момант у вашым жыцці, які змяніў вашае жыццё, зрабіў яго іншым і праз які з'явіўся ў вашым жыцці другі чалавек вельмі блізкі. Дарагія сужанцы, пры заключэнні сужанства вы злучыліся адно з адным у Хрысце на ўсё жыццё. Тады вы абяцалі любіць і шанаваць адно аднаго да канца жыцця. Цяпер падайце адно аднаму правую руку, падавайце правую руку, так як шлюб бралі, і выкажыце перад абліччам Бога і касцёла сваю гатоўнасць аднавіць сужанскія абяцанні. Пытаю кожнага з вас, ці хочаце вы яшчэ больш дасканала любіць адно аднаго, наследуючы любоў Хрыста, які аддаў за вас жыццё? У вочы друг другу глядзіце, што вы на мяне глядзіце? Ці хочаце вы шанаваць адно аднаго яшчэ больш і жыць у дасканалай сужанскай вернасці? Ці хочаце вы падтрымліваць адно аднаго ў шчасці і няшчасці, у здароўі і хваробе да канца вашага жыцця? Усемагутны Бог, ад якога паходзяць усе нашыя добрыя памкненні, няхай умацуе вашую волю і адорыць вас сваёй ласкай, каб вы заставаліся вернымі сваім сужанскім абяцанням і былі годныя атрымаць вечнае жыццё. Амен. Можна расходзіцца на свае месцы. Цяпер з адноўленымі сужанскімі абяцаннямі, з умацаванымі сем'ямі вызнаем нашую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айцом і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл,
вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага у будучым свеце. Амен. Узнясём нашыя малітвы да Бога, таму што Ён з'яўляецца айцом чалавечай сям'і, і Ён зрабіў нас сваім народам, каб паказаць сваю міласэрнасць кожнаму. Молімся за святога айца, біскупаў і святароў, каб яны абаранялі годнасць і святасць кожнай сям'і, цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, каб справядлівыя законы спрыялі развіццю сямейнага жыцця, цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сужанцаў, якія перажываюць крызіс, каб Бог даў ім сілу для прабачэння і паяднання, цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся сёння за нашых сясцёр, за кангрэгацыю святога сямейства, каб працягвалі годна і з любоўю спаўняць Божую місію ў нашым касцёле, цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашыя сем'і, каб праз узаемную любоў бацькоў і дзяцей яны наследавалі святую сям'ю, цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ойча чалавечай сям'і, прыйдзі на дапамогу сваім дзецям праз справу святой сям'і з Назарэта, каб малітвы, выказаныя гучна і схаваныя ў нашых сэрцах, былі пачутыя і выкананы Табою, і каб яны былі ў адпаведнасці з Тваёй воляй. Праз Хрыста Пана нашага. Хто до ясляў бетлеемских, да дитятка поспешить, Сыну Бога поклониться, что сышоў меж нами жить. Той, кто Богом был спрадвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Той, кто Богом был спрадвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. З рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ойче, складаючы Табе гэтую ахвяру міласціўлення, пакорна Цябе просім, каб праз заступніцтва Багародзіцы Панны і святога Юзафа Ты одарыў нашыя сем'і Тваёй ласкай і супакоем, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим у гору сэрцы. узносим их до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо праз таямніцу ўцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога, у бачнай постаці былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях.
Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсною моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрашэнне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына і напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць у спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Міхалам Арханёлам, святым Антонім і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам, нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амин. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на
Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христа, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить Його супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў на мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Придите, да збавцы, верные со спевом, придите, да ясляў Яго в Бетлеем. Цар народился, цар усіх стварэнняў, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Небесные хоры, радостно спевайте, сусвет няхай чуе хваление Христу. Слава Хосанна на вышинях Богу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Иисусе, Тебе мы радостно витаем, Тебе честь и славу от сердца пяем. Вечное слово к нам пришло у
теле, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Ночкою тихой голос к нам летить. Гляньте, як зорка у небе зихотить, что за ясность, за промене белым анёлы оденни радостно пяют. Что за ясность да промене белым анёлы оденни радостно пяют. Божию вестку обвещаем вам, у Бетлей спешайте, Бог родился там. У ясельках ляжить на сене, у пеленках без оденья, от зимна дрыжить. У ясельках ляжить на сене, у пеленках без оденья, от зимна дрыжить. Дружно побегли пастушки в Бетлей, збавцу убачить, як мага худшей, як анёлы рассказали, знайшли Бога, привітали, отдали поклон. Як анёлы рассказали, знайшли Бога, привітали, отдали поклон. Молимся. Милосердный Отче, Ты умацаваў нас небесным сакраментом. Учини просим, каб мы верно наследовали прыклад святой сям'і і пасля клопатаў гэтага веку разам з ёй удзельнічалі ў радасці вечнай праз Хрыста Пана нашага. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Дарагія, можа, на пачатку хацеў бы павіншаваць сёстраў іх з іх патранальным святам, таксама падзякаваць ім за ахвярную адданае служэнне ў нашай парафіі, таксама пажадаць менавіта Божага благаслаўлення на гэтым шляху рэалізацыі сваёй місіі, таму што яны місіянеркі святой сям'і. Так, Люся? Ось, каб у рэалізацыі гэтай місіі Бог благаславіў іх, ну і па-людску, каб зрабіў іх таксама у іхнай рэалізацыі, у іхным жыцці і крочанні шчаслівымі. Яшчэ раз заахвочваю таксама ахінуць іх сёння сваімі малітвамі і выпрошваючы усялякія патрэбныя ласкі для кожнай сясцёр, але таксама і для усёй манаскай супольнасці.
Мои дорогие, у сераду апошні дзень літургічнага каляндарнага года. Традыцыйна зберемся на набажэнства падзякі за ласкі мінулага года, якое распачнецца ў 18 вечара 31. Запрашаем, распачнем набажэнства адарацыі Найсвяцейшага сакраменту. Адарацыю закончым спевам гімна «Цябе Бога праслаўляем». У 19 будзе цэлебравацца святая імша ў інтэнцыі падзякі за ласкі мінулага года. У гэты дзень можна атрымаць поўны адпуст на звычайных умовах за публічны спеў гімна «Цябе Бога праслаўляем». У чацверг 1 студзеня, першы дзень новага 2026 года, традыцыйна ў гэты дзень адзначаем урачыстасць святой Багародзіцы Марыі. Гэта дзень малітваў аб супакой ва ўсім свеце, і гэта абавязковая урачыстасць. Нягледзячы на тое, што навагодняя ноч, все эти радасныя дзела, але 1 студзеня гэта абавязковая урачыстасць. Што гэта значыць? Гэта значыць, што мы маем абавязак удзельнічаць у святой імшы, таксама ўстрымацца ад неабавязковай працы. Заахвочваю ўсіх скарыстаць з удзелу ў святой імшы, бо было б дзіўна, каб мы Новы год распачыналі адразу з граху. Святыя імшы ў нашым касцёле будуць а гадзіне 10, 12 і 18. 10, 12 і 18. Зверніце ўвагу, што святой імшы на 8 не будзе, і вечарам будзе толькі адна імша у 18 гадзін. У гэты дзень мы таксама можам атрымаць поўны адпуст на звычайных умовах за ўдзел у публічным спеве гімна да Духа Святога, які, вядома, будзе спявацца падчас кожнай святой імшы. 1 студзеня, гэта таксама першы чацвер месяца, увечары адбудзецца святая імша аб пакліканнях да святарства манаскага і місійнага жыцця. Таксама ў чацверг святая гадзіна ад 23:00 да паўначы. Сардэчна запрашаем. З пачаткам новага года зменіцца парадак складковых імшаў у нашым касцёле. Святая імша за жывых будзе цэлебравацца у серады вечарам. У 17:45 за 15 хвілін да святой імшы будзе распачынацца набажэнства да Маці Божай Чэнстахоўскай, падчас якога будуць вычытвацца імёны і інтэнцыі тых, за каго будзем маліцца падчас святой імшы. Таму вялікая просьба звярнуць на гэта ўвагу, разлічваць свой час, каб паспець запісаць свае інтэнцыі, бо будзе крыўдна, калі хтосьці прыйдзе без 5, а там ужо моляцца. Складковая святая імша за памерлых будзе цэлебравацца ў суботы раніцай на 9 гадзін раніцы. Я думаю, субота гэта даступны дзень, кожны можа скарыстаць, калі ёсць такая патрэба і неабходнасць. Можа, мои дарагія, яшчэ таксама звярну ўвагу адносна складковых імшаў. Касцёл не заахвочвае нас, праўда, да карыстання з гэтых складковых імшаў якісьці такі надзвычайны спосаб. Складковая імша – гэта імша надзвычайная, калі ёсць такая патрэба, калі ёсць колькасць вернікаў, якія не могуць запісаць святай імшы на індывідуальныя. Гэта не якаясьці такая імша, як нас часам задзёшава, не пра гэта ідзе гаворка. Гаворка ідзе пра тое, што ёсць вялікая колькасць патрэбы і не хапае фізычна днёў. Таму я думаю, што субота – гэта дзень, у які больш-менш гэта будзе даступна. Заўважце, не будзе 2 раніцай і вечарам, будзе па адной святой імшы. У 6 часоў у сераду і ў 9 часоў у суботу. На гэтым тыдні прыпадае першая пятніца месяца. Пасля ранішняй святой імшы выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Наступная субота, першая субота месяца. Пасля святой імшы ў 9 набажэнства да беззаганнага сэрца Марыі.
Шчыра запрашаем членаў жывого ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу. Наступная нядзеля 4 студзеня, першая нядзеля месяца адарацыйная. Пасля святой імшы у 8 магчымасць адарацыі найсвяцейшага сакраменту да святой імшы а гадзіне 10. Пасля святой імшы а гадзіне 10 таксама эўхарыстычнае набажэнства. Словы падзякі за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла і нашай парафіі. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні да пана адышлі нашыя парафіяне. Віктор Тамулевіч, 69 гадоў, Валерый Бароўскі, 56 гадоў, Леонард Асмольскі, 75 гадоў, Валянціна Амбражевіч, 67 гадоў, Ян Сухадольскі, 54 гады, Станіслав Устіновіч, 64 гады, Владзімір Свірскі, 51 год. Вечны адпачынак дай ім, пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачывае ў супакоі вечным. Амэн. Даверым новараспачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Чэнстахоўскай. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, сынам сваім нас паяднай, сыну свайму нас даручай, сыну свайму нас аддавай. Столькі было б аб'яваў, жадаю ўсім добрага адпачынку сёння, таксама плённага тыдня працы. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан за вами и с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокой Христа. Дякуем Пану Богу. Народился Иисус Христос в ясельках малых. Хвала Богу на вышинях и на земле. Глория, Глория, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Серцем радостно приймаймо эту новину, годна хвалу Богу даймо збавці нашому. Глория, Глория, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и заўсёды, и навеки вечные. Амин. Святый Арханёле Михале, беражи нас у змаганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злого духа. Покорно просим, нехай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска небеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых